Працягваем выпуск. Для абмену на чэкі маёмасць жыхарам Віцебскай вобласці дадаткова прапануюць акцыі 3 адкрытых акцыянерных таварыстваў, якія ажыццяўляюць дзейнасць у розных сферах вытворчасці. Такім чынам, уладальнікі чэкаў маюць права ўдзельнічаць у прыватызацыі дзяржаўнай маёмасці. Грамадзянін, які набыў акцыі, становіцца акцыянерам і можа прымаць удзел у кіраванні прадпрыемствам, атрымліваць інфармацыю пра яго дзейнасць, а таксама прадаваць, дарыць або пакідаць акции у спадчыну. Дополнительный перечень на чековую приватизацию включены принадлежащие Витебской области акции открытого акционерного общества «Труд Витебск», Чашники спецодежда и Витебск Белпромкультура. С долей государства в уставном фонде 97–99%. Нужно отметить, что по итогам работы за 2024 год акционерам всех 3 предприятий выплачиваются дивиденды. В настоящее время для обмена на чеки имущества предлагаются акции более 150 открытых акционерных обществ, осуществляющих деятельность в различных сферах производства и оказания услуг. Камітэт дзяржмаёмасці нагадвае, што тэрмін абарачэння чэкаў маёмасць устаноўлены да 31 снежня 2025 года.